Гэта першы вялікі гастрольны тур па краіне і першы сольны канцэрт у Гомеле. Малады, харызматычны, абаяльны арт-гурт «Беларусы» нарэшце сустрэўся са сваімі прыхільнікамі. У гэтыя калядныя дні артысты прэзентуюць праграму, якая так і называецца «Вялікі калядны канцэрт». Цікавасць у тым, што гэта будуць не толькі зімовыя песні, але лепшыя песні, звязаныя з Божым нараджэннем з усяго свету. Па-першае, гэта будзе шматмоўе, гэта творы і на славянскіх мовах: руская, беларуская, польская, украінская. Вось так само на старажытных мовах. У канцэртную праграму ўвайшлі класічныя творы, харалы гатычных сабораў, таямнічая ціхая ноч і нават задорны джынгл бэлс. Арт-гурт «Беларусы» зараз адзін з самых запатрабаваных мужчынскіх калектываў. 5 галасоў, 5 вобразаў і 5 характараў. Ураджэнцы амаль усіх рэгіёнаў Беларусі. Гомель прадстаўляе саліст Александр Кавалёў. Очень волнительно, потому что выступать на родной земле гораздо более ответственно, нежели ты выступаешь где-то. Тем более сегодня в зале будет присутствовать моя мать. И мне хотелось бы показать самое лучшее из того, что я могу, что я умею. Показать то, чему я, в принципе, за большое вот это время научился, чему, что я могу дать другим людям и чем я могу со всеми поделиться. Подчас концерта артисты спевали на 10 мовах свету, выканали авторские творы и любимые хиты. Александр Лупиненко, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».